12 удзельнікаў і ўсяго 6 гадзін для таго, каб праявіць усю сваю кулінарную фантазію. У меню тры асноўных блюда. Некаторыя інгрэдыенты абавязковыя, некаторыя канкурсанты дабаўляюць самі. Я в себе уверен, так как у меня блюда, ну, как бы не слабые, выглядят красиво, по критериям тоже интересные все, что-то вот есть необычное, как молекулярная кухня используется. Мне, в принципе, нравится. Я этим, можно сказать, живу, дома не готовлю, так как это, ну, очень редко бывает. И готовлю, если дома чисто, порядок, есть настроение, то есть для меня как искусство, что ли. Ужо не першы год удзельнічаюць у конкурсе госці. Украінка Кацярына Сікорская працягвае прафесійную дынастыю. Яна пайшла па слядах бабулі. Дзяўчына кожны раз імкнецца здзівіць сваіх блізкіх чымсьці асаблівым. Сёння ж спрабуе ўразіць журы. Наш цікавий кожен по-своєму, так як продукти були вже задані, треба було придумати з них кожну індивідуальну страву, так як з деяких продуктів треба було складати страви, думати своє оформлення і, думаю, здивує тут кожен. Удзельнік з Польшчы Караль Дарыш не вельмі размаўляе па-беларуску і руску, але малады чалавек упэўнены: мова кулінарыі універсальная. На конкурс у якасці групы падтрымкі ўзяў з сабой настаўніка. Мы очень рады, что мы можем приехать в Брест, потому что хорошо посмотреть, какие блюда, как подготовляют блюда на Беларуси и как у нас в Польше. Некоторые блюда то такие самые. На кожнае блюдо свой час. За канкурсантамі пільна сочыць журы. Гэта выкладчыкі і прадстаўнікі сферы гандлю і грамадскага харчавання. Ацэньваюць не толькі смакавыя якасці страў, але іх знешні выгляд, арыгінальнасць. Все эти наши конкурсы, все эти наши встречи сближают наших детей, дают им новый опыт, положительный опыт, как я считаю. Это возможность общаться, проявить себя, проявить какие-то свои творческие, индивидуальные особенности. Это полезно и нашим учащимся, это полезно и мастерам производственного обучения. А паспаборнічаць ёсць за што. Пераможца атрымае магчымасць паўдзельнічаць у беларускім этапе міжнароднага конкурса юных прафесіяналаў WorldSkills. По данной специальности, например, повар, да, в прошлом году конкурс был от 1,4 человека на место до 2,5 человек на место. Поэтому данная, специальность очень востребована. Я хочу сказать, что в целом сейчас интерес к рабочим профессиям вырос намного. Нарэшце, самая прыемная частка конкурсу – дэгустацыя. Лепшым па выніках спаборніцтва стаў прадстаўнік Брэсцкага дзяржаўнага гандлёва-тэхналагічнага каледжа. Сваім майстэрствам у маі ён будзе здзіўляць ужо рэспубліканскае журы. Яўгенія Мароз, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».